Клёцкі – гэта традыцыйная беларуская страва. Назва мае нямецкае паходжанне і азначае камочак. Мы будзем рабіць клёцкі з шынкай. Вымешваем дражджавое цеста, дадаем у яго кавалачкі падсмажанай шынкі, робім невялічкія камочкі і адпраўляем у кіпень. Клёцкі можна ўжываць як дадатак да супоў і бульёнаў, а таксама і як самастойную страву.